ізноўку я вітаю вас, наши адданыя паплечнікі. Здараецца, каб адчуць блізкасць адно да аднога, варта аддаліцца на пэўную адлегласць. Мы мусім пераадолець не 1 десятак кіламетраў і наблізіцца да таго, што пакрысе паглынае плынь часу. Наперадзе фальклорная экспедыцыя нумар 396. Адсюль з азярца пад Мінскам рушым наперад у мінулае беларускіх вясельных звычаяў. Горела сосна, пылала, горела сосна, пылала, под ёй дзяўчына стаяла, под ёй дзяўчына стаяла, под ёй дзяўчына стаяла, под ёй дзяўчына стаяла, русую косу часала, русую косу часала. Русыя косы вы мае, русыя косы вы мае, доўга служылі для мяне, доўга служылі для мяне. Под бялы вянок пойдзеце, под бялы вянок пойдзеце, больш мне служыць не будете, больш мне служыць не будете. Наше знаёмство з самымі цікавымі вясельнымі абрадамі распачнем з Гродзеншчыны. Ад сталіцы варта праехаць 188 кіламетраў, каб апынуцца ў вёсцы Крупава Лідскага раёна, дзе мы ўбачым, як жа прыбіралі некалі маладую. Адразу зазначу, што вянок нявесце плялі з 3 розных кветак. Рута, каб яна была заўсёды абута, ружа, каб была заўсёды прыгожа, і лілея, каб маладая вянок слязамі абліла на вяселле, а ў сямейным жыцці больш не плакала. Мы абавязкова пагасцюем у жанчынак з аматарскага аб'яднання «Залатыя гады», аднак спярша пазнаёмімся з тымі, хто сёння будзе надаваць другое дыханне даўнішняй народнай песні. А гэта наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Інга Кісялёва. Інга, Артём, вітаю вас! Оксана, привет! С радостью приветствую наших зрителей. Уже проведена определенная подготовительная работа. Сейчас будем писать вокал с прекрасной артисткой, позитивным человеком. Вскоре, в принципе, вы сможете сами это оценить. Инга, привет! Здравствуйте! В этот раз ты выбрала проникновенную, довольно грустную песню. Почему? Потому что благодаря проекту «Наперад у минулое», в котором я принимаю участие, ура-ура, уже не первый раз, есть возможность выбрать не только быструю, не только сюжетную, такие песни я уже пела, но и вот такую душевную, проникновенную, очень глубокую. Ну что, приступим? Да. Поехали. Інга, артыстка маладзёжнага тэатра эстрады, салістка гуртоў «Ін'янга» і «Дэтройт», срэбраны прызёр 4-х адкрытых маладзёжных дельфійскіх гульняў, унесена ў спісы таленавітай моладзі ЮНЕСКО «Юні-эліта». Мала Айцу і Сыну і Духу Святому, навеки вечные амон. Ці маю я права ўступіць у гэты дом? Маеце. Раблю крок, раблю другі, на 3-м стаю, маладой і дружкам паклон аддаю. Дзе тут гаспадыня тутэйшага дома? Хай дай талерку залатую ці срэбну, бо у нас будзе прыемна размова. Як мы дарогай ехалі, званы звінелі, і нас да гэтага дома прывялі. Як маленькія птушкі, цэлы край абляцелі, нідзе сабе пары не знайшлі. Так і наш малады, цэлы свет аб'ехаў, нідзе сабе пары не знайшоў. Толькі ў гэтым доме, што ад Бога суджана, ад людзей нагаворана і на сённяшні дзень адложана. Благаславіце, бацька і маці і вясельныя госці, і няхай музыка зайграе жалосна. Пані сваты і дружкі, пані маладая, вянок прашу прыняць, не ганараваць. Жыць без кламства, ашуканства, быць справядлівай хрысціянкай, бо не ведаеш, дзе ўпадзеш. Ці на прыгожую кветку, ці на востры церань. Хрышчоную маці прашу прыняць гэты вянок. І няхай музыка зайграе вясёла. Апроч паглыблення ў
у абрадавую вясельную дзею ў Крупаве Лідскага раёна мы мусім пазнаёміцца і з яго міфічнай спадчынай. Так распавядаюць пра паходжанне Крупава такую легенду. Быццам некалі жылі тут заможныя гаспадары і мелі адзінага сына, якога звалі Крупеня. Закахаўся ён у дзяўчыну Гельку, ўжо і сватоў заслалі, але тая любіла іншага, беднага Івана. Іван, паразважаўшы, пераканаў Гельку ісці за Крупеню. Маўляў, бацькі ўсё адно не адступяцца. Насуперак усім дзіця цябе заімею. І пайшлі яны ў лазню. Пачуў пра гэта Крупеня, падпёр паленам дзверы і падпаліў. Ледзь паспелі вяскоўцы выратаваць закаханых. А вёска амаль уся і згарэла. Ацалела на ўскрайку толькі крывая лазня. І нехта пажартаваў: «Дык гэта ж, людцы, Крупенева лазня». Пачалі людзі нанова вёску адбудоўваць, называлі яе спярша Крупенева, а пасля Крупава. Як я замуж ехала, як я замуж шла, а я своей мамочке не кланялася. Кланяюсь тебе, мама, что было у тебе прибрано, больше не буду я. Кланяюсь тебе, мама, что было у тебе прибрано, больше не буду я. Як я замуж ехала, як я замуж шла, а я своему таточку не кланялася. Кланяюсь тебе, тата, что было у тебя богато, больше не буду я. Кланяюсь тебе, тата, что было у тебя богато, больше не буду я. Як вядзецца, робім крок з мінулага ў сапраўднасць. З Крупава мы з вамі перанясемся ў Дзяржынск Лельчыцкага раёна, каб убачыць, як раней завівалі намітку. Галаўны ўбор замужняй жанчыны, які мусіў цалкам схаваць яе валасы. Бо ў народзе спрадвеку верылі, што валасы маюць здольнасць прыцягваць як добрую, так і адмоўную энергію. Але пакуль час зазірнуць у студыю гуказапісу, дзе дакладна ўсталявалася станоўчая творчая атмасфера. Над музычна-вакальным аздабленнем народнай песні працуюць наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Інга. Зязюля ў лузе на каліне дуже жаласна кувала, маці любага сыночка спешно ў войска выправляла. Все замечательно. Только постарайся чуть-чуть в начале песни, ну, еще чуть мягче, да? Прежде чем продолжить, хочу задать вопрос. Какие песни в твоем репертуаре? Меня бросает в разные направления. Это и рок, это и джаз, это этно. Я слышал, ты еще участвуешь в мюзиклах? Да, в этом году состоялась премьера в моем любимом и родном молодежном театре эстрады. Состоялась премьера «Притча «Ты и я» на белорусской мове. Очень красивое, аутентичное, глубокое такое произведение. Я там самый главный отрицательный персонаж. Классно. Ну, продолжим. Где твоя Ганько, мати, где твоя Ганько, мати, що пора завілась? Позавівало пошла, тонкіє біленьке. Несу, дочечко, несу. Як у народі кажуть, як родилась дочечка, то поклади наміточку. Тонкие беленькие, поперек ровненькие. Подай мати масло, я твоє коровки пасла, от роси до роси, да помазательку. Несу, дочечко, несу. Я тобі маслячко придбала. Ти у мене добрая була. Ціле літо коровки пастила. Я тобі маслячко насобирала.
Порозкидай, Боже, батькове жито, по полю по колу, що він розкидав мою косоньку по плечам по волу. Да зберіж, Боже, батькове жито, по полю по колу, щоб він і забрав мою косоньку по плечам по волу. Да вже той платок голову протук, да вже чепчика давно хочеться. У Дзяржынску, што ў Лельчацкім раёне, мы назіраем за тым, як некалі спрытна завівалі намітку маладой. Не лішнім будзе ўзгадаць, што яшчэ цікавага захавалася з мінуўшыны вёскі. Дык вось узнікла паселішча ў даўнія часы у некранутых лясных і балоцістых пустэчах Палесся. Размесцілася яно на беразе невялічкага раўчука, які на сучасных мапах пазначаецца як плаў, але мясцовыя здаўна называюць папросту роў. Сярод балотаў сустракаліся горы пяску, выдмы. Толькі з поўдня і паўднёвага захаду да пасялення прылягаў невялікі кавалак ворнай зямлі. Чаму і пры якіх абставінах прыбылі сюды перасяленцы, чым прывабіла іх балоцістая пустэча, застаецца таямніцай. Толькі блізкае суседства рэчкі Сцвігі, старажытнага воднага гандлёвага шляху ў бок Прыпяці, дапамагае ў нейкай ступені зразумець, што сталася падставай з'яўлення тут паселішча. Завивалочка, шельма, завивалочка, шельма, мою косоньку стер. Стерла и зум'яла, стерла и зум'яла, почепець хавав. Завивалочка, шельма, завивалочка, шельма, мою косоньку стер. Стерла и зум'яла, стерла и зум'яла, почепець хавав. Завивала мене дядина, дай мне жалослива, а сестрица принялась, слезками облилась. Да глядиш, дочечко, як я ж тебе завела, то щоб ти так і ходила. Бо як пойде твій чоловік у ліс, гулья глядіть, то щоб не вплутався у віровку. Ой, що ми хотіли, ой, що ми хотіли, то ми те зробили. З теста поленицю, з теста поленицю, з дівки молодець. І зноўку прыпыняемся ў нашым віртуальным падарожжы. Наперадзе гасцяванне ў кругліцы Чашніцкага раёна і знаёмства з цікавым вясельным звычаем – выкраданнем посуду і хатняй птушкі, які меў на мэце не пакінуць пару без пасагу. Талеркі ды лыжкі кралі, каб было ім з чаго есці, пасцель, каб было на чым спаць, курэй ды гусей, каб мелі маладыя сваю гаспадарку. Але пакуль давайте завітаем у студыю гуказапісу, дзе гаспадарыць наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і салістка маладзёжнага тэатра эстрады Інга. На ўсходзе неба ўжо святлее, і забыўшыся аб сне, красной ниткою закляце, на тонким полотне, красной ниткою заклятие, на тонким полотне. Инга, второй куплет
все динамично, все как надо, да? Все, опора есть, меня все устраивает. Давай, прежде чем продолжим, я тебе задам еще один вопрос. Скажи, у тебя есть прекрасный коллектив единомышленников, кавер-бенд «Детройт». Да. Ты единственная девочка в коллективе, наверное, с тебя пылинки сдувают? Нет, это как бы любой мужской коллектив, в котором есть девочка, тоже может сказать, нет, не сдувают. Мы просто любим друг друга очень сильно, и у нас равноправие. Ну и хорошо. Давай продолжим работу. Да. Выстилал дорожечку, Петечка, своей светошцы ходючи, дорогие подарки носючи, дорогие подарки носючи. Перший подарочок, платочок, перший подарочок, платочок, другий подарочок, вяночок, другий подарочок, вяночок. Третий подарочок, конь вороны. Третий подарочок, конь вороны. А четвертый подарок, сам молодый. А четвертый подарок, сам молодый. Поважані гості, треба же честь в нас. Нас уже чекалися в хаті молодого. Сватця, я ж понесу постельку, а ти ж гляди тут, каб було молодим з чого і чим єсть. Ну, глядиш, дороженька, не проживай. Ой, поглядите, я ж уже вось засунула у рукавок свой пару відельців. А я джвілушки скрала. А я, дівчати, талерку вже тримаю під фартухом. Ну, а Варшуль я там у дворе справлюся. Насичений гумором і сенсом абрад у кругліцы Чашніцкага района. А яшчэ даведалася я, што недзе сярод багністых балотаў за вясковымі могілкамі існуе дзіўнае круглае возера, да якога праз дрыгву вядзе сцяжынка, але ведаюць пра яе толькі мясцовыя жыхары. Так што нам туды не пашчасціць патрапіць. Кажуць, на возеры растуць лілеі, а вада ў ім, калі ўлетку плысці да іншага берага цёплая, а назад ледзяная. Старажылы называюць возера бяздонным. Іншыя лічаць, што ім 2 дны. Дарэчы, вада ў бяздонным возеры такая, што можна мыць бялізну і валасы без мыла. Ой, дороженькі, як же я замарилася, каб не ведали, пакуль я гэту, во, бачыце, петуха зловила. Ну и это хорошо, нарожит все будет с ним. Давайте, пакуль я крышечку отцапнуся, дякую гэтому дому, поедем мы уже к другому. Пора, а так уже там у нас зачекались. Ну, молодые, вам дорогу. Зязюля лузе на коліні дуже жалосно кувала, маті любого синочка спешно войска виправляла, шила маті, вишивала сину новую сорочку, как отправить його завтра в
сарочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дорожку. Инга, записали? Спасибо тебе большое. Мы рады были с тобой поработать. Спасибо. Надеемся, еще ты придешь к нам в гости. Ловлю на слове, приду. Вось так незаўважна мінулі амаль паўгадзіны эфірнага часу, завершыўся і працэс пераўвасаблення народнай песні. Зрэшты, як і нашае сённяшняе знаёмства з цікавымі вясельнымі звычаямі. Цяпер давайце ацэнім вынік супольнай працы аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка і спявачкі Інгі. Слухаем «Зязюля ў лесе на калене» і сустракаемся праз тыдзень. Застанемся ў Мінску. Паслухаем, чым здольныя парадаваць нас сталічныя захавальнікі фальклору. І, натуральна, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. А я пачынаю вас чакаць. Зязюля ў лузе на каліне дужа жаласна кувала, маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла, маці любага сыночка спешна ў войска выпраўляла. Шыла маці, вышивала сыну новую сорочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дорожку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дорожку. На ўсходзе неба ўжо святлее, і забыўшыся аб сне, краснай ніткаю закляце ще на тонкім палатне, краснай ніткаю закляце ще на тонкім палатне. Вышивае маці ровна сей нитками узор, яе слёзы оберегом пишут тысячами зор, яе слёзы оберегом пишут тысячами зор. Вышивала сыну новую сорочку, каб адправіць яго заўтра вельмі ў цяжкую дорожку. Было, потом... А так, нормально? О, вот так спасибо, да. Ой, не надо табе думать не надо. Итак... Итак, Инга. Слушай, ты з якой вёскі, скажи мне, дзе мовы не ведаюць? Я перестаю вас слышать.